Вітанкі, народ, на сувязі як заўсёды Білгеймінг. І перш за ўсё я хочу сказаць табе вялікі дзякуй, дарагі глядач, бо сярод кілатона ролікаў пра вынікі года ты знайшоў маё відэа. І так, я сам не люблю называць падобныя вынікамі. А аб'ектыўныя знакі давайце пакінем выданням і журналістам. Але сабраліся мы з вамі не для гэтага. Ну і па-другое, усе гэтыя намінацыі часта губляюць сваю актуальнасць. Некаторыя гульні, якія грамадства сёння затаўравала як правал года, у асноўным за сутнасці аптымізацыі, пасля некалькіх буйных патчаў на працягу наступнага года, напрыклад, становіцца ці ледзь не must-have для праходжання. Са мной неаднаразова было так, што горшая гульня мінулых гадоў станавілася для мяне нечакана крутым адкрыццём і, як правіла, яшчэ і па добрым кошце. Справа не гэтулькі ў тым, што нашы густы становяцца горш і нам пачынае падабацца не самы лепшы прадукт, а ў тым, што глобальна уся індустрыя не ў лепшым становішчы. Тым не менш, нельга не адзначыць, што годных гульняў у гэтым годзе стала крыху больш і ў асноўным ад невялікіх новых незалежных студый. Таму сёння я прапаную паглядзець на тыя праекты, якія выклікалі водгук, як пазітыўны, так і негатыўны. Паглядзім, што нам у іх спадабалася і расчаравала. Як бонус, магчыма, хто-небудзь знойдзе падарунак нечакана для сябе ці кагось яшчэ на распродажах. А перад тым, як мы пачнем, я хацеў бы нагадаць яшчэ пра вельмі важную рэч. Ведаю, вы ў соты раз чуеце гэтую фразу, але для мяне вельмі важны ваш водгук, бо гэта галоўны рухавік канала. Калі вы лічыце, што гэты кантэнт заслугоўвае ўвагі, не стрымлівайце сябе. Паставце палец уверх, напішыце пару слоў у каментарах і дашліце відэа сябрам. Гэта ваш бясплатны спосаб сказаць дзякуй. Ваша актыўнасць — гэта лепшая падтрымка. Дзякуй усім і кожнаму. Асобны дзякуй уладальнікам іншых каналаў. Дарэчы, у сваім выбары я б апіраўся на меркаванне грамадства, галасаванне ў тэлеграм-канале, спасылку на які вы ведаеце дзе шукаць. Там шмат мемаў і часамі я раблю невялікія допісы ці вось такія інтэрактыўныя рэчы. Дык вось, давайте пачнем з дрэннага. Ох, і шматабяцальная ж была рэклама. Былыя супрацоўнікі Рокстараў робяць сайфай баявік з нядрэннымі акцёрамі і сюжэтам, яшчэ і з абяцаннямі стварыць мета-сусвет на аснове гульні. І першыя цізеры сапраўды выглядалі нядрэнна. Сумневы пачалі з'яўляцца толькі калі мы ўбачылі геймплей. Гульня Mind's Eye, нягледзячы на прывабны кіберпанк падмурак, апынулася правалам на глыбінным узроўні. Хоць гісторыя мела выдатны, але не раскрыты патэнцыял і ў ёй прысутнічаюць добра пастаўленыя катсцэны з запамінальнымі персанажамі і акцёрскай працай, глобальна яна вымушае ждаць лепшага. Галоўная праблема гульні — гэта пустое напаўненне. Тое, што павінны было быць адчыненым светам у горадзе Рэдэрак, на справе з'яўляецца сумным лінейным маршрутам для выканання аднастайных місій, і геймплей зводзіцца да паўтарайных доўгіх паездак з адной кропкі ў іншую, з наступнымі прымітыўнымі перастрэлкамі. Дынамічныя моманты накшталт пагонь, сапсаваная дурным ШІ супернікаў, чыя складанасць расце толькі за кошт жывучасці і дзіўнай фізікі аўтамабіляў. Горад хоць і прыгожы візуальна, але ён мёртвы, і NPC зусім не рэагуюць на дзеянні гульца. Да гэтага дадаюцца тэхнічныя праблемы. Нестабільны FPS нават на сучасным абсталяванні, дрэнная аптымізацыя і шматлікія багі, у тым ліку тэлепартацыі аб'ектаў і неадэкватныя паводзіны транспарту. У выніку Mind's Eye — гэта прэсны баявік, які не варта было запускаць у такім стане. І хаця на справе, калі б не вылеты і відавочныя праблемы з аптымізацыяй і напаўненнем, я б нават назваў гульню нармалёвай, але на сённяшні дзень гульня атрымала ўсяго некалькі патчаў, якія цяжка назваць вырашальнымі. Пасля такога правалу ад студыі адвярнуліся фундатары, і шанец, што яе ў найбліжэйшай будучыні выправяць альбо зменяць, застаецца ледзь не нулявы. А вось другая частка Hades 2 ад студыі Supergiant Games паспяхова паўтарае і развівае адзначаную ўзнагародамі філасофію арыгінала, апускаючы гульцоў у цудоўна стылізаваны свет старажытна-грэцкай міфалогіі. На гэты раз мы бярэм пад кіраванне Меліну, дачку Аіда, якой трэба будзе выратаваць сям'ю і багоў ад тытана Хронаса, што задае эпічны маштаб для праходжання, які патрабуе дзесяткі гадзін. Гераіня абсталяваная цалкам абноўленым арсеналам 6 відаў зброі, кожны з якіх мае унікальныя моцныя бакі і можа быць дапрацаваная праз аспекты, што забяспечвае значную разнастайнасць у кожным забегу. Баявая сістэма сталася яшчэ больш тактычна глыбокай.
дзякуючы даданню магічнага сігіла і заражаных нападаў, якія расходуюць ману, што патрабуе высокага майстэрства і пачуцці таймінгу. Акрамя таго, з'явілася новая галіна развіцця дары сяліны, якія адкрываюць магутныя спецпрыёмы і даюць дадатковы ўзровень кастамізацыі білдаў. Гульня напоўненая тонамі тэксту і харызматычнымі NPC, адносіны з якімі варта развіваць, выконваючы у тым ліку побочныя квесты, якія паглыбляюць мір і лор, робячы прыгоду Меліны асабістай і займальнай. У выніку Supergiant Games зноў даказалі сваю здольнасць ствараць рагалікі, дзе візуальны стыль спалучаецца з займальным геймплеем і багатым наратывам. Рашэнне Nintendo прадаваць навучальны інтэрактыўны тур для новай кансолі Nintendo Switch 2 у якасці асобнай відэагульні з'яўляецца прыкладам абсурднай прагнасці і адкрытай непавагі да карыстальніка. Калі коратка, то Welcome Tour гэта такі інтэрактыўны вопыт, які павінен быў пазнаёміць нас як гульцоў з новымі функцыямі кансолі. У яго ўвайшлі усялякія тэхнадэмкі, міні-гольф з палепшанымі Joy-Con 2 і сімулятар маракасаў. Падобныя навучальныя праграмы, яркі прыклад Astra's Playroom на PlayStation 5, традыцыйна прадусталёўваюцца бясплатна на новыя прылады. Але гэта не спыняе Nintendo. Гэта раўназначна таму, калі б інструкцыю да наварошанага пульта ад вашага новага тэлевізара вам бы прапанавалі купіць асобна. Can you believe it, Americans? Capitalism, just a week away. Capitalism's in a week. Дэманстрацыя базавага кіраўніцтва па выкарыстанні новай нятаннай прылады за дадатковыя грошы выглядае як спроба зняць вершкі з кожнага пакупніка, які жадае асвоіць кансоль. Гэта прымушае плаціць за тое, што павінна быць часткай сервісу. І ў прынцыпе асобны продаж тутарыялаў падрывае стандарты індустрыі, дзе распрацоўшчыкі звычайна імкнуцца прадэманстраваць магчымасці новай кансолі бясплатна, каб матываваць геймераў і паказаць патэнцыял прылады. Калі для дэманстрацыі новых функцый тыпу датчыкаў руху Joy-Con 2 патрабуецца асобная платная міні-гульня, гэта выклікае пытаннічкі ў тым, наколькі гэтыя функцыі сапраўды інтэграваныя і важныя для асноўнага гульнявога досведу. Замест таго, каб вітаць пакупнікоў з новымі дэвайсамі, Nintendo сустракае іх адкрытай далонню і цэннікам. Гэтае рашэнне з'яўляецца агідным маркетынгавым ходам і трывожным званочкам адносна далейшай палітыкі кампаніі. Death Stranding 2 on the Beach уяўляе сабой новую эпічную прыгоду, якая зноў пацвярджае заслужаны статус Хідея Кадзімы як генія за яго майстэрства ў стварэнні прароцкіх і непаўторных сюжэтных канцэпцый. Ведаеце, гэта забаўна, таму што персанаж такі замкнёны. Тыпу, пакінь мяне ў спакоі, ён не хоча дакранацца да людзей. Але паступова па мерапраходжання гульні вы пачынаеце адчуваць, як раскрываецеся самі, калі раскрываецца персанаж. Сіквел захоўвае і развівае унікальны геймплей, створаны ў першай частцы, уяўляючы сабой расслаблены і чыловы сімулятар прагулак з элементамі лагістыкі. Гульня дазваляе адпачыць душой, калі Сэм Брыджэс, ужо стаўшы часткай новага свету, адпраўляецца ў шлях на ўласным караблі з камандай. Як у папярэдняй частцы у нас ёсць мноства гаджэтаў зброі, што дазваляе эфектыўна спраўляцца з любой гульнявой сітуацыяй, прапаноўваючы на выбар 3-4 аднолькава дзейных рашэнні для кожнай перашкоды. Сюжэт, хаця і круціцца вакол знаёмай канцэпцыі шостага выхаду смерці, насычаны новымі загадкамі і персанажамі, а твісты, якія многім здаваліся відавочнымі з першага трэйлера, напрыклад, пасталелая Лу ў выкананні Эльфанінг, абгульваюцца як неверагоднае адкрыцці. Акцёрская гульня Троя Бейкера ў ролі Хікса асабліва вылучаецца, дазваляючы яму адарвацца па поўнай. Гульня мае досыць нізкі парог увахода, вам нават не абавязкова гуляць і першую частку, і ўсё дзякуючы падрабязным сістэмным і наратыўным падказкам, якія вядуць гульца і гарантуюць, што ніхто не прапусціць важны лорны момант альбо не заблытая. Адзіная праблема гульні, на мой погляд, гэта тое, што папярэдняя частка была вельмі насычаная на розныя біомы і пагодныя яўленні. І сіквел у гэтым сэнсе вельмі складана нічым здзівіць. І тут можна згадаць новую крутую механіку, гэта лесны пажар. Адзін з рэдкіх, але ўзрушаюша рэалізаваных катаклізмаў, які дэманструе велізарны патэнцыял сіквела.
І вось мы дайшлі да бронзы ў намінацыі горшых гульняў, і яно цалкам заслужана дастаецца Borderlands 4. Гэта гульня, якая, нягледзячы на абяцанне выправіць памылкі трэцяй часткі, загразла ў другаснасці і сцэнарным застоі, прапаноўваючы толькі касметычныя змены замест сапраўднага развіцця серыі. Асноўны сюжэт, перанесены з Пандоры на планету Кайрас, пакутуе ад недарэчнай сур'ёзнасці і слабай структуры, якая відавочна капіруе апошнія гульні з серыі Far Cry. Пасля ўступных місій гісторыя распадаецца на 3 часткі, прымушаючы гульца выконваць заданні ў рэгіёнах, якія кіруюцца безаблічнымі і незапамінальнымі персанажамі, пазбаўленымі таго вар'яцтва, за якую шанавалі серыю. Галоўны злыдзень, захавальнік часу, адыходзіць на далёкі план і забываецца да самага канца, што цалкам развальвае апавядальную інтрыгу. Распрацоўшчыкі штучна зацягваюць праходжанне, робячы сюжэтныя місіі недаступнымі без абавязковага грында ў адчыненым свеце. Гульня прымушае гульца адцягвацца на захоп шахт і бункераў не з цікавасці, а для таго, каб проста прапампаваць персанажа для патрэбнага ўзроўню, ператвараючы асноўны працэс у стомны фарм. І хаця перастрэлкі сталі прыемней за кошт дадання рыўка і перапрацоўнай сістэмы гранат, якія зараз можна спаміць дзякуючы кулдауну. Але гэтыя паляпшэнні не кампенсуюць нязручны і брыдкі інтэрфейс, асабліва інвентара, што робіць гульню некамфортнай у выкарыстанні. У выніку Borderlands 4, хаця і пазбегла некаторых праблем трэцяй часткі, стала занадта стэрыльнай і не прынесла нічога новага ў жанр, які сама ж стварыла. Сваё асобнае фу я выкажу дачыненне да працы распрацоўшчыкаў з аптымізацыі Unreal Engine 5. Цуду не адбылося, і гульня на гэтым рухавіку ідзе жудасна. Хоць і ў будучыні з патчамі гэта верагодна выправяць. Альбо не. А вось тут у нас пазітыўная бронза. І шчыра кажучы, гэта мой фаварыт. Усе мы памятаем гэтыя мемы пра пераносы выхаду гульні і чаканне фанатаў. Hollow Knight Silksong — гэта каласальны сіквел, які ператварыў першапачаткова задуманай DLC ў паўнавартасную гульню, якая мае неверагодны маштаб, і яна апраўдвае ўсе найвышэйшыя чаканні супольнасці. Гэта літаральна GTA 6 ад свету індзі. Сіквел выводзіць складанасць на новы ўзровень, кідаючы выклік нават самым дасведчаным фанатам. Роля Хорнета ў адрозненне ад Полага рыцара прыносіць дадатковы элемент тактыкі ў баі. Сістэма шоўку дазваляе аднаўляць адразу 3 маскі здароўя, але толькі пры поўнай шкале, што ператварае кожнае вылячэнне ў захапляльную дылему на полі бою. Бітвы патрабуюць завышання рухаў апанентаў і абсалютнай асцярожнасці. Босы вельмі лёгка зносяць 2 маскі здароўя за ўдар. Гэта робіць кожную перамогу неверагодна каштоўнай. Босы, у тым ліку і апошнія, выдатныя і надоўга запоўняцца дзякуючы геймплейным механікам, візуальнаму афармленню і музыцы. Гульня напоўнена вялікай колькасцю сакрэтаў, новых лакацый і разнастайных супернікаў. Здольнасці Хорнет, уключаючы падвойны скачок, плаванне і круг-хапалку, робіць платформенныя элементы і перасоўванне па свеце займальнымі і складанымі. Але, нягледзячы на высокую складанасць і неабходнасць марнаваць валюту на лаўкі, Silksong — гэта выдатная метроідванія, якая, будучы больш арыентаванай на ветэранаў, захоплівае атмасферай, мастацкім стылем і гукамі, прымушаючы гульца пастаянна вяртацца, каб раскрыць усе таямніцы Фарлума. Гэта гульня, якую хочацца любіць за яе бескампраміснасць і глыбіню. І вось мы падыходзім да лідараў. Мінус другое месца займае Fallout 4 Anniversary Edition. І насамрэч гэта складана прызнаваць, бо сама студыя падарыла нам немало добрых і нават легендарных прадуктаў. Яны не ставяць палкі ў колы мадаробам і кам'юніці, захвачваюць фанатаў за іх крэатыў і гэтак далей. Але выпуск Fallout 4 Anniversary Edition праз 10 год пасля арыгінала з'яўляецца яркім прыкладам нахабнага і непаважлівага стаўлення Bethesda Game Studios да гульцоў. Па сутнасці, гэта палепшаная версія гульні, якая візуальна нічым не адрозніваецца ад старых рэлізаў, але пры гэтым прадаецца за немалыя грошы і займае амаль 100 гігабайт дыскавай прасторы. На вока графіка не змянілася, і гульня выглядае састарэлай у адрозненне ад фанацкіх глобальных модаў, дзе паляпшэнні відавочныя. Усе касякі арыгінала засталіся на месцы. Убогі рэдактар персанажаў, недарэчнае перакрыжаванне пытанняў ці адказаў у дыялогах і раздражальная механіка будаўніцтва, а таксама праблемы з бясконцымі чорнымі экранамі пры загрузках. Адзіная мэта выпуску гэтай версіі, на маю думку, гэта зарабіць на хайпе вакол другога
другога сезона серыяла па гульні. Усе прадстаўленыя паляпшэнні маглі быць выпушчаны як кумулятыўны бясплатны патч для ўжо набытых гульняў, як гэта робяць добрасумленыя распрацоўшчыкі. Адзіным сумнеўным плюсам з'яўляецца палепшаная аптымізацыя, але яна, хутчэй за ўсё, звязаная з больш магутным сучасным жалезам, а не з глыбокай працай распрацоўшчыкаў. На фоне гэтага прадукту фанацкія праекты, такія як Fallout New Vegas Extended Edition, выглядаюць куды больш прэзентабельна і сумленна. Ну а срэбранае месца відавочна застаецца для Clair Obscur. Clair Obscur Expedition 33! Clair Obscur Expedition 33. Clair Obscur Expedition 33. Clair Obscur Expedition 33. 2,000 years later. Mon ami, Clair Obscur Expedition 33! Expedition 33 – гэта цудоўная ралявая прыгода, створаная невялікай студыяй Sandfall Interactive, якая не проста апраўдала, але і перасягнула высокія чаканні, задаўшы новую планку для навінак гэтага года. Гульня, натхнёная французскай культурай мяжы 19-20 стагоддзяў, гарманічна спалучае еўрапейскую вытанчанасць з японскім каларытам, ствараючы шматгранны твор. Сюжэт апавядае аб экспедыцыі 33, якая адправілася кінуць выклік таямнічай мастачцы. Ён досыць эмацыйна глыбокі і захапляльны. Пастаноўка кат-сцэн, цудоўная гульня акцёраў, якія перадаюць найменшыя пачуцці праз жэсты і погляды. І ўсё гэта ўзмацняе драму і інтрыгу, падаючы нечаканыя твісты, якія трымаюць у напружанні да самага канца. Баі праходзяць у пакрокавым фармаце, але патрабуюць актыўнага ўдзелу і імгненнай рэакцыі гульца. Неабходна загушваць рытм нападаў кожнага суперніка для своечасовага ўхілення і парыравання, што робіць кожную перамогу значнай. Баявая сістэма працягвае раскрываць новыя грані нават пасля десяткаў гадзін. Свет поўны унікальных па стылі лакацый і сакрэтаў. Тэма творчасці, сям'і і абавязку праходзіць скаразной ніткай, прымушаючы задумацца аб закладзеных сэнсах. Чацвёрка галоўных герояў і тыя, каго яны сустрэнуць, прапрацавана з увагай да дэталяў, і кожны з іх дае эмацыйна балансу гісторыі. Гэта не проста гульня, гэта смелы, прыгожы і выдатны дэбют, які гарантавана стане адной з галоўных падзей у гульнявым годзе для тых, хто шукае глыбокія гісторыі і нестандартную падачу. Да таго ж гульня працуе на 4-м Unreal, выглядае цудоўна і не патрабуе мегадарагога жалеза. Карацей, хто не гуляў, я вельмі рэкамендую гэта зрабіць. І золата сярод горшых гульняў года у нас займае Call of Duty Black Ops 7, якая апынулася поўным правалам і, магчыма, горшай часткай серыі, дэманструючы, што канвеер Activision цалкам выдахся. Гульня магутнай серыі, якая выйшла ў 25-м годзе, з'яўляецца мала каму патрэбным вырабам нізкагатункавай якасці, які нават патчамі не выправіць. І гэта насамрэч крыху сумна. Папярэдняя 6-я частка пра шпіёнскую драму ў сеттынгу халоднай вайны мне нават спадабалася. Сюжэт адбываецца ў 2035 годзе, а праходжанне займае ўсяго 4 гадзіны. Кампанія не прапануе нічога забаўнага, акрамя стральбы па тупых ботах і вурвівочных кветках. Так, я не памыліўся, у гульні сапраўды вывелі місію з трыпам на новы ўзровень, і гэта ў дрэнным сэнсе. І гуляць гэта ўсё ў адзіноце сумна і невесела. Дарэчы, так, каб не рабіць прапісаных персанажаў, нам проста далі кааператыўную гульню. Графіка, дызайн лакацый, дэталізацыя выглядаюць пасрэдна і не адпавядаюць узроўню галоўнага тайтла буйной студыі. І насамрэч ёсць меркаванне, што большая частка контенту была згенераваная ленівымі нейрасеткамі. Адзіны плюс гэта адэкватная аптымізацыя, якая, аднак, не з'яўляецца заслугай, паколькі папярэднія часткі таксама добра працавалі. Мультыплеер і рэжым зомбі не прапануюць нічога звыш новага і займальнага, уяўляючы сабой проста капіраванне старых рэжымаў. Распрацоўшчыкі змяняюць толькі ратацыю і мінімальна дадаюць старыя механікі, перкі, джокеры, скачок ад сцяны і так далей. Мяркуючы, што гэтага дастаткова. Гэта чарговая філерная частка, якая не дае гульцу ніякіх новых эмоцый. У выніку Call of Duty Black Ops 7 гэта пасрэднасць на пасрэднасці ў кожнай дэталі, і яна падобна больш да маштабнага DLC да папярэдняй часткі і выпушаная чыста для бюджэту і задавальнення інвестараў. А вось золата сярод добрых гульняў заслуговае Kingdom Come Deliverance 2. Это мой хлоп. Гэта выдатны і жудасны ў добрым сэнсе працяг, які атрымаўся ў Warhorse Studio. Гэта прыклад таго, як трэба рабіць сіквелы, зрабіць тое ж самае, але больш.
Свет сярэднявечнай багеміі стаў больш жывым, маштабным і захапляльным, а сама гульня адчуваецца больш аптымізіраванай і завершанай, чым яе папярэднік на рэлізе. Свет стаў значна большым. Гарады і паселішчы напоўнены жыццём і дэталямі. Маляўнічыя прыродныя пейзажы і ажыўленыя вуліцы Кутна гары дэманструюць крутую карцінку пры выдатнай аптымізацыі па мерках сёлетніх рэлізаў. Гісторыя Індра працягваецца, уцягваючы гульца ў вайну за ўладу, палітычныя інтрыгі і маштабныя бітвы. Сюжэт займальны і падштурховае да павярхоўнага азнаямлення з рэальнай гісторыяй багеміі, робячы гістарычных персанажаў інтрыгуючымі. Другасныя заданні сталі больш варыятыўнымі, чым раней. Больш сітуацый, дзе выбар гульца забіць разбойніка, завербаваць яго ці выкупіць рэш, сапраўды мае наступствы. Баявая сістэма стала больш аркаднай і дынамічнай, што зрабіла яе больш даступнай для тых, хто кідаў першую частку. Цяпер прасцей выконваць звязкі, што ператварае фехтаванне ў азартную міні-гульню. Даданне пэўных рамёстваў, коўка мячоў і магчымасць выкарыстоўваць драўкавую зброю і арбалеты пашыраюць магчымасці Індра, робячы геймплей больш разнастайным. Нягледзячы на наяўнасць дробных тэхнічных праблем, накшталт пераразліку асвятлення ці травы, гульня абсалютна вартая для праходжання ўсім фанатам глыбокіх RPG і гістарычнага сеттынгу. Ну і самае важнае, што я хацеў бы сказаць у канцы. Так, мы ўсе любім паўгараць над правальнымі гульнямі. Ну як жа інакш, калі яны самі просяцца ў мемы. Любім і наадварот, браць добрую гульню, рабіць яе свяшчэнную карову, заліваць інтэрнэт жартамі і спрачацца, хто яе правільней зразумеў. Мы будуем топы лепшых і горшых, спрашаемся да хрыпаты ў каментарах, гладкова міні-войны за тое, што па сутнасці проста кавалак кода. Але калі адкінуць увесь гэты шум, застаецца адна простая рэч. Гульні створаныя, каб прыносіць задавальненне, сапраўднае і асабістае. Не нечая па версіі блогераў, не ацэнка на метакрытык, не калектыўны хайп альбо хейт, а твае ўласнае адчуванне. І калі гульня сапраўды робіць сябе больш шчаслівым, хай нават яна лічыцца трэшам, крывой, старой ці недаацэненай, усё адно гуляю яе. Гульня гэта твой маленькі свет і твая радасць. Не звяртай увагі на чужыя меркаванні, чужыя рэйтынгі ці чужыя стандарты густу. У рэшце рэшт, самая галоўная гульня гэта тое, што менавіта ты атрымліваеш ад іх задавальненне. Усім хацеў бы пажадаць шчаслівых святаў. Не забывайце надаваць час сваім блізкім, адпачываць і знаходзіць радасць у дробязях, нават у гульнях. Усім вялікі дзякуй за прагляд, бяржыце сябе і да новых сустрэч на Белгеймінгу зусім хутка. E